Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан с вами. И с Духом Твоим. Вітаю всіх вас, поважані брати і сестри. Сьогодні ми маємо обов'язковий успомін святих Святої Марти, Марії і Лазара. Це сябри Пана Єзуса, до яких він вельми часто любив ходити у гості. І це вельми важливо показує, що вони знайшли місце для Христа, бо Христос хотів приходити до їх. І ось це важне питання, чи я так само у своєму серці маю місце для Христа, як він так само з радістю приходив до мене і для свого лепшого сябра. За ставеністом Найсвятейшої Панни Марії і трохи святих я буду подчас гэтай Евхаристії складати ахвяру во всіх тих інтенціях, яких ми представили Найсвятейшої Панни Марії Ясногурської і просили области здоров'я, потребних ласках, каб добрий Бог прийняв гэтай інтенції і так само заўсёды адказаны іх так. Каб годна перажыць гэту Найсвятейшую ахвяру, перапросім Бога за наши грахи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинками, занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи і доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, Твой Сын ласкаво принял гостиность Святой Марты. Просим Тебе, праз ее заступница, да поможи нам охотно служить Христу у наших ближних, как мы заслужили быть принятыми у Твоим небесным доме. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованные, будем любить один одного, бо любов от Бога, и кожный, кто любит, народженный от Бога, и ведая Бога. Кто не любит, той не ведая Бога, тому что Бог есть любовь. Любовь Бога до нас открылась в тем, что Бог послал у свет Сына Своего, одинородного, как мы жили праз Его. У тым проявилась любовь, что не мы любили Бога, а Он сам полюбил нас и послал Сына Своего, як умилостивление за грехи наши. Коли Бог так полюбил нас, так и мы повинны любить один одного. Бога никто ніколи не бачив. Коли мы любим один одного, то Бог живе у нас, и любовь Ягоная у нас досконалая. Потым познаем, что мы живем у Им, а Он у нас, что Он дал нам от Своего Духа. И мы бачили и свідчим, что Отец послал Сына, Збавцу света. Хто визнає,
што Езус, Сын Божий, у тым жыве Бог, а Ён у Богу. І мы пазналі і поверылі у любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Благословлять буду Пана во все часы. Благословлять буду Пана во все часы. Благословлять буду Пана во все часы. Хвала Його завсюди на моїх вуснах. Паном буде ганориться душа моя. Няхай чують гэта покорные і няхай веселятся. Благословлять буду Пана во все часы. Узвеличивай Пана со мной, будем звышать імя Яго разом. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Благословлять буду Пана во все часы. Гляньте на Яго і просвятліцеся, і твары ваши не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Благословлять буду Пана во все часы. Анёл Пана оберегає тих, хто Його боїться, і визволяє їх. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Щасливий чоловік, який на Його сподяється. Благословлять буду Пана во все часы. Бойтеся Пана ягония святыя, бо той, хто боїться Яго, не має нестачі ні у чим. Дикие звери терпять нестачу і голод, а тим, хто шукає Пана, не буде ніставать ніякого добра. Благословлять буду Пана во все часы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я світло світу, каже Пан, хто йде за мною, буде мати світло життя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час прийшов Єсус у одну вёску, і жанчына, якую звалі Марта, прийняла Його. У її була сестра по імені Марія, яка села каля ног Єсуса і слухала Ягоныя словы. Марта ж була занята многімі паслугамі. Яна, падышоўшы, сказала: «Пане, ці табе ўсё адно, што сястра моя пакінула мяне адну прыслугоўваць? Таму скажы ёй, каб дапамагала мне». Пан жа сказаў ёй у адказ: «Марта, Марта,
Ты турбуешься і клапоцішся пра многае, а патрэбна толькі адно. Марыя ж выбрала найлепшую частку, якая не адымецца ў яе. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка. Малый Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня мы вспоминаем гэтых троих святых: Марту, Марыю и Лазара, трох сяброў Пана Езуса. І гэта гісторыя, якая нам паказвае, што гісторыі пра кожную хрысціянскую сям'ю. Бо гэтыя святыя таксама нясуць за сабой цноты, якія мы вядзем, то есть ласкі Божыя. І вось Езус паказвае, што вельмі любіў іх, што ён знаходзіў заўсёды месца ў сваім жыцці, каб прыйсці да гэтых трох сваіх сяброў. І вось таму, дарагія браты і сёстры, гэта вельмі важнае пытанне задаць сабе таксама, ці я вось маю месца для Хрыста, ці ў сваім жыцці, у сваіх планах штодзённых, ці вось маю я месца для майго Пана, каб ён таксама мог прыйсці і да мяне ў госці, пабыць са мной. І вось гэтае пытанне застаецца адкрытым для кожнага з нас. Ці я маю месца для Хрыста? Бо Езус Христос любіў да іх прыходзіць. Не таму, што ў них можа было там весялей, але таму, што кожны з іх нешта з сабой нёс. Тое, што становіць кожную супольнасць і кожную сям'ю. І вось кожны з іх меў свой характар і меў сваю цноту. Першая была Марта. Як мы чулі сённяшняе Евангелие, гэта цнота яе служэнне. Яна служыла, вельмі шмат служыла. Так, што яна прыходзіла, прыгатоўвала для гасцей заўсёды гэтую ежу. Напэўна, яна і прыбірала гэтую хату. Кожны з нас таксама, калі прыймае гасцей, мы турбуемся, бегаем, мешкаемся, вось, каб гэта ўсё арганізаваць і каб падаць, каб падаць на сталы, каб усё было прыгатавана. І вось гэта цнота чалавечая, служэнне для іншага чалавека. І вось Марта нам хоча сёння паказаць, ці я ўмею служыць таксама іншаму чалавеку. Бо мы, напэўна, паслугоўваемся ў сваім доме, для сваёй сям'і, для мужа, для дзяцей, для жонкі. Мы служым адзін аднаму. Але ці ўмеем мы таксама служыць для іншага чалавека, якога сустракаем, з якім, можа, прыбываем на працы. Вось гэта вельмі важна таксама гэтую мець дасканаласць, служэнне. Але памятайце аб тым, што праз такое служэнне, калі мы пачынаем толькі зарабляць пра сваё служэнне, то можам забыць і пра самога Бога. Праз усю сваю працу, больш часу прыймаць гэтай працы, клапаціцца толькі ад працы, мы можам забыць і пра самога Бога. І гэта небяспека наша. Марыя, наступная сястра Марты, яна мела цноту слухаць. Як чулі сённяшняе Евангелие, яна чула, яна слухала, сядзела каля ног Бога і слухала Яго слова. І вось паглядзіце, што мы на кожны дзень вельмі шмат чаго чуем, вельмі шмат інфармацыі чуем. І новостях, навінах, і праз інтэрнэт. Вельмі шмат всього чуем. Але вось ці мы чуем, што кажа нам Бог? Што гаворыць нам сёння? Пра сённяшняе Евангелие нам кажа Бог. Бо гэта слово, яно жывое. Бо Бог нешта канкрэтна для цябе сёння прамаўляе праз кожнае Евангелие. І вось ці я умею чуць? Бо некаторыя людзі кажуць, што, праша ксендза, я малюся шмат гадоў, але Бог нічога мне не адказвае. І гэта неправда. Бог заўсёды з табой гаворыць. Перш, канешне, пра сваё слова, праз Біблію. Таксама размаўляе з табой праз мужа, праз жонку, праз тваіх дзяцей, якія табе кажуць ужо вельмі шмат разоў: тата, перастань, мама, перастань. Ці вось умее чуць. І вось Марыя нас вучыць гэтаму. Сесть пакорна і паслухаць, што кажа мне Бог. Не ў шуме, не ў суеце, але вось прыйдзі нават да касцёла, сядзь, толькі ты і Бог, і паслухай. Нічога нават сам не кажы, толькі паслухай, што хоча цябе сёння сказаць Гасподзь. Гэта цяжка, але гэтаму трэба вучыцца. Учыцца слухаць самога Бога. І апошні іх брат, Лазар. Лазара можна падкрэсліць як чалавек даверу. Ён давераў Пану Богу. І вось таксама ён нас вучыць, ці
умеем мы таксама давяраць Богу. Так мы верым, так мы молімся. Але калі прыходзіць нейкі крызіс, які прыходзяць нейкія праблемы, ці са здароўем, ці ў жыцці, увогуле, ці я умею даверыцца Богу, ці умею прыймаць тое, што Бог мне кажа. Бо вельмі, конечно, хацелася бы кожнаму з нас прыйсці памаліцца, і Бог вось так павінен усё выконваць то, што я загадаю, як джин. Але не. Бог таксама можа нам сказаць «не». Табе гэта цяпер не патрэбна. Я ведаю лепш, што для цябе патрэбна. Ці вось тады я ўмею давяраць, калі Ён кажа мне «не». Ці тады я ўмею верыць. І вось гэты тры святыя, якія вучаць нас гэтым пакорным цнотам: служэнне, слухаць і давяраць. І вось на гэтым, дарагія браты і сёстры, мы можам пабудаваць сваё месца для Хрыста, калі я навучу служыць іншаму чалавеку, калі я буду умець слухаць Бога і калі я пачну навучыцца Яму давяраць. Вось тады Езус будзе ахвотна прыходзіць да майго сэрца, да майго месца жыцця. Амен. Успамінаючы святых сяброў Езуса, Марту, Марыю і Лазара, прадставім Пану Богу нашы просьбы. Молімся за касцёл, каб праз заступніцтва святых ён атуляў апекай людзей у патрэбе. Цябе просім. Молімся за жанчын, каб іх хатняя праца паважалася і цанілася ўсёй сям'ёй. Цябе просім. Молімся за земляробаў, каб іх праца шчыра цанілася тымі, хто карыстаецца яе плёнам. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святой мшы за ўсіх тых інтэнцыях, якія прадстаўлены да свяцейшай Панны Марыі, аб ласцы здароўя, патрэбных ласак і апекі на свяцейшай Панны Марыі для ўсіх просячых. Цябе просім. Молімся за памерлых, каб яны атрымалі паўнату жыцця ў з мёртвых паўсталым Хрысце. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб як святая Марта, Марыя і Лазар мы былі сябрамі Езуса. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай нашы просьбы і заўсёды будь жаданым госцем у нашых сем'ях. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Маці, прыйшлі да Цябе мы, шчыра раскрыўшы ўсе душы, пачуй Ты нашыя просьбы, дапамажы ў бядзе. Святая Дева Марыя, просім, малі за нас Сына, вядзі дарогай да неба, добрымі быць навучы, добрымі быць навучы. Святая Дева Марія, просім, малі за нас Сына, вядзі дарогай да неба, добрымі быць навучы, добрымі быць навучы. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, ми прославляємо Тебе за ласку, яку Ти дарив святую Марту. Покорно Тебе просим, каб так само і наше служение було Тобі да сподоби, як милая была Тебе и гостиность, полная любови, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому.
Годно это и справедливо. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі, усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніцы усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтае дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресенне і чакаем Твайго прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові і разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзей на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, со святым Юзефом и Ябранником, со святыми апостолами, святой Мартой, Марыяй, Лазаром и усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь
воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого штоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас сього злога, дай ласкаво супокой дні наші, допоможи нам милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны сялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Ісуса Христа. Бо Твое Владарство владарство и и моц моц и и хвала хвала навеки. навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костелу Твоего, і будь ласкава згодна з Твоей волей адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканы на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты вошел да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Єзу, до мяне прийди, серце лаской обуди, сябра простых душ людских, поєднай з собой усіх. Сябра простых душ людских, поєднай з собой усіх. Серце прагне так Тебе, бо в самоте тяжко мне, кличу с болем, Єзу мой, Ты заўсёды будь со мной. Кличу с болем, Єзу мой, Ты заўсёды будь со мной. Свет раскошами зове, толькі у сердце тяжко мне, прагну милости Твоей, что дае всім супокой. Прагну милости Твоей, что дае всім супокой. Хочу Тебе хвалить усё свое жыццё, хочу Тебе хвалить усё свое жыццё, пред Тобой стоять, отчувать Твою любовь. Хочу Тебе хвалить, хочу Тебе служить,
Усё свое життя хочу Тебе служить. Усё свое життя пред Тобой стоять, отчувать Твою любовь. Хочу Тебе служить, хочу Тебе служить. Молимся. Ласкавый Ойче, нехай прийняття тіла і крові Твоєго одинародного Сина, да поможе нам узнести серце, да от часових речав, каб, по прикладу Святой Марти, мы с любовью служили Тебе на землі, а у небе могли Тебе созирать вечно, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую, великие, дорогие братья и сестры, за дарсопольные молитвы. На сегодняшний вечер примите Божье благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. О Мария, Мати Бога, Ты не гордишь нікого, і хто в недоліті у потребі, звернется трон Твой у небе. О Мария, моли Сына, Ты надея грешных одина. О Мария, моли Сына, Ты надея грешных один.